Добрый день, поважаныя сябры. Сёння мы праводзім наступную чарговую нашу онлайн-лекцыю. І сённяшняя наша размова будзе прысвечана такому месцу, як Константинова, дзе захаваліся касцёл і каталіцкія могілкі. Константинова знаходзіцца за 18 кілометраў ад Нарачі, якую раней называлі Кабыльнік, і за 10 кілометраў ад Свіры, пры шасейнай дарозе Вільня-Полацк. Гэта так званы старадаўні вітаўтавы тракт. Нягледзячы на тое, што тракт вядомы з даўніх часоў, пра старажытную гісторыю ваколічных вёсак, у тым ліку пра Константинова, нам вядома сёння мала што. На карце акурат мы бачым, дзе Константинова знаходзіцца. Дзе Кабыльнік і дзе Свір. Да. Як уже сказали, Константинова размешчаны на Полацкім тракце, і які калісьці называўся Вітаўтавым. І это была адна з важнейшых камунікацыйных дарог з Літвы і Рэчы Паспаліцай у Маскву. Дарога праходзіла з Вільні ў мястэчка Міхалічкі, потым Кабыльнік, Дуніловічы, Глыбокая і далей да Полаца. Прынамсі, такім шляхам шлі і вярталіся войскі Вітаўта, Баторыя, а пазней і Наполеона. З дакументаў мясцовага архіва сям'і Хамінскіх бачна, што ў 17 стагоддзі жыхары наваколляў гэтага гасцінца давалі падводы або выконвалі падводную павіннасць для праезда паслоў з Масквы ў Варшаву і абратна. У паўмілі ад Константинова, акурат побач з гасцінцам, заставаліся яшчэ некалі сляды студні, выкапанай жаўнерамі Стэфана Баторыя, каб мець ваду на шляху у Полацк. Мы пра колодец, так падобны колодец сказвалі ў Камарове, у лекцыі пра Камарова, дзе, канешне, знаходзіўся канкрэтна менавіта. Гэты цяжка судзіць, але, можа, іх было нават і некалькі. Згодна з падымным тарыфам Віленскага ваяводства за 1690 год маёнткі Кабыльнік, Страч, Альшева, Свіркі, Камароўшчына, Балькоўшчына, дарэчы, у складзе апошняга Балькоўшчыны было мястэчка Слабодка і вёска Бакшты, агулам 20 дамоў, а ўсе маёнткі сягалі агулам да 60 дамоў. Знаходзіліся ў валоданні Міхаіла Казіміра Коціла, ваяводы Троцкага. Таксама ўжо ўзгадвалі пра яго раней, але Коціл хутчэй за ўсё трымаў гэтыя маёнткі застаўным правам, скажем, у арэндзе. Бо згодна з розшукамі мясцовага даследчыка даўняга, яшчэ пачатку 20-го стагоддзя Янкоўскага, маёнткамі Кабыльнік, Альшеў, Балькоўшчына, Страчы, Жары, Свіркі, Камароўшчына і Язда валодаў Юрій Козел-Паклеўскі, харужы ашвянскі, які быў жанаты з Ганнай Коціл, роднай сястрой вышэй згаданага Міхаіла Казіміра Коціла. Вось тут мы бачым акурат вуліцу Константинова, фота, дарэвалюцыйнае фота, акурат часу Першай міровой вайны. Галоўнымі героямі нашага сённяшняга апавядання стануць прадстаўнікі шляхецкага рода Хамінскіх, гербу ліс. Вось малюнак шляхецкага гербу ліс. Першым вядомым прадстаўніком роду Хамінскіх быў Пётр, які валодаў маёнткам Расочына або Расош,
у ашмянскім павеце яшчэ ў пачатку 17 стагоддзя. Яго ўнук Константин Ян Хамінскі прадаў спадчыну пузынам і набыў маёнткі верхні ў ашмянскім павеце і маёнтак камень у мінскім павеце. Ну, з яго, власна, і пачаўся, так сказаць, больш-менш важкі пад'ём камінскіх. Константин Ян займаў пасаду падчашчага асмянскага, які і пакінуў двух сыноў, якія заснавалі ўласныя лініі. Заснавальнікам старэйшай лініі быў Людвік Якуб Хамінскі. Эта лінія называлася старасцінская або дыгнітарская. Людвік Якуб у 1698 годзе займаў пасаду камісара і ротмістра ЯКМ, яго каралеўскай міласці. У 701 годзе быў старостам губскім, далей займаў пасады харужага, староста ашмянскага і, нарэшце, пісара вялікага ВКЛ. Ён удзельнічаў у з'ездзе пад альхенікамі у 1700 году. Это такая вядомая была з'ява, падзея. У 1724 годзе быў паслом на Сойм Рэчы Паспалітай і валодаў маёнткамі. Вот гэты Людвік Якуб валодаў маёнткамі, да? Калодна, Свіркі, Балькоўшчына, Бакшты, Альшеў, Страча. Хутчэй за ўсё, некаторыя маёнткі ён атрымаў у пасаг за жонкай, а яго жонкай была Ганна Козел-Паклеўская, з якой ён меў сына Бенедыкта і двух дочак. У 1731 годзе Людвік Якуб Хамінскі і яго жонка учинілі фундуш на касцёл у Кабыльніку ці ў Нарачы на суму ў 3500 злотых. Сын Людвіка Якуба Бенедыкт таксама быў старостам губскім пасля смерці бацькі, але жонка яго нам пакуль невядома. Ён пакінуў двух сыноў, Константина і Юзефа. З іх Юзеф памёр беспатомным, а Константин Хамінскі пасля бацькі стаў дзеячам згаданых вышэй маёнткаў Альшею, Бакшты, Ганута і іншыя у свінцянскім павесе. Таксама яму належаў маёнтак Ганушышкі у Великамерскім павеце. Вось акурат у апошнім маёнтку ён фундаваў касцёл у Ганушышках. Яго жонкай была Ганна Моголь. Ну, это шляхецкі род такого нямецкага паходжання, сын флянтаў. З ёй Константин пакінуў 4 сыноў. Сыны Ігнацій і Францішак памерлі беспатомнымі. Юзеф быў суддзёй гродскім завілейскім, так званым, а старэйшы сын зваўся Тадэуш. І Тадэуш працягнуў гэту лінію, старэйшую лінію далей. Ён быў харужым завілейскім, а жаніўся з Юзефай, дачкой Ігнація Аскеркі, таксама харужа завілейскага. У Тадэуша і Юзефы была одна дачка і 3 сыны. Першы сын быў Станіслав, другі Ксаверый, ён памёр у маладосці, і трэці Наполеон Францішка. Вось пра Наполеона Францішка Хамінскага і яго дачку, якая выйшла замуж за графа Стажэнскага, мы уже рассказывали у лекцыі пра Камарова. А сёння нам найбольш цікавы Станіслав Хамінскі. Это старэйшы сын, першы старэйшы сын Тадэуша. Ён гады яго жыцця 1807-1886. Ну, трохі успаміналі
пра яго ў лекцыі пра Вакштожа. На пачатку кар'еры ён служыў у расійскіх войсках и принимал удел в войне с Турцией. Это еще в 1828 году. Потом был маршалком шляхты Свинтянского повета, позднее стал генерал-губернатором Ковенским и в конце життя Вологодским был губернатором. Кавалер шматликих орденов российских. Ось он был дзедзічам маёнткаў Альшеў, Антиальшева и Башты. У 1843 годзе ён ажаніўся з Эвелінай, дачкой Юзефа Шчыта, маршалка шляхты лепецкого павета. И у іх была великая сям'я, 6 сыноў и 3 дачкі. Вот на фото мы бачым акурат образ Станислава Хамінскага. Ну, подведем першие высновы. Сама рэч, раней не было ни маёнтка Константинова, ни вёскі з такой назвай. А была вёска Слободка, якая ўваходзіла ў склад маёнтка Балькоўшчына. Усе гэтыя маёнткі Альшева, Башты, Камароўшчына, Ганутка, Свіркі, Колодна, Балькоўшчына, якімі валодаў Константин Хамінскі, уваходзілі ў склад свірскай парафіі, рымска-каталіцкай парафіі, амаль до конца 18 стагоддзя. І сялянам было з гэтых маёнткаў было далекавата дабірацца да парафіяльнага касцёла ў Свіры. Таму Хамінскі дамовіўся з касцельнымі ўладамі ўтварыць новы прыход для сваіх сялян. А месцам для пабудовы касцёла ён выбраў вёску Слободку, сваю вёску Слободка, якую пазней сталі называць Константинова. Дарэчы, назва Слободка і азначае, што гэта была новаўтвораная вёска, у якой пан пасяліў сваіх там сялян, і яны пэўны час жылі на слабадзе, мелі льготу. Пэўныя льготы мелі, былі вызвалены ад выканання некаторых павіннасцяў. Перад гэтым, яшчэ ў 1769 годзе, Хамінскі збудаваў у Слободцы капліцу, якая ў 1782 годзе атрымала статус філіі, філіяльная капліца у свірскай парафіі. Ўрэшце Константин Хамінскі пабудаваў у 1793 годзе касцёл і плебанію. Абодва будынкі былі драўляныя. Забяспечыў храм зямлёй і штогадовай рэнтай сваіх маёнткаў, як натуральнымі таварамі, прадуктамі, так і наяўнымі грашыма. Тым часам гэты стары тракт з Вільні ў Полацк праз Константинов у пачатку 19 стагоддзя ператварыўся у малазначную дарогу, якая захавала толькі за сабой назву Полацкі тракт. Тым не менш, французскія атрады, адступаючы з Расіі ў канцы 1812 года, акурат з-пад Полацка яны адступалі, прайшлі праз Константинов і спустошылі яго. Тады згарэлі і храм, і плебанія. Богаслужэнне часова перанеслі ў капліцу на могілках. Это на здымку сучасная капліца, а не тая, якую перанеслі часова касцёл. У 1820-е гады касцёл Константина вырашылі аднавіць. Фундаваў будаўніцтва храма мясцовы памешчык Францішак Пашкевіч. У 1826 годзе заклалі фундаменты пад новы мураваны храм, але неўзабаве фундатар памёр. Паспелі пабудаваць толькі прэзбітэрыю, які і стаў выконваць функцыі надоўга стаў
новым храмам. На гэтым, шаноўныя сябры, мы завяршаем першую частку нашага апавядання пра вёску Канстанцінава, месца, дзе гісторыя дыхае скрозь стагоддзі. У другой частцы мы працягнем вандроўку па забытых старонках, адкрыем новыя факты і зазірнем у лёсы людзей, чыё жыццё было непарыўна злучана з гэтай зямлёй. Сачыце за нашымі абнаўленнямі, каб не прапусціць працяг. Падпісвайцеся на канал Вольга Яноўская, стаўце падабайку і дзяліцеся гэтым відэа са сваімі сябрамі. Гісторыя ажывае, калі мы разам яе успамінаем. Другая частка відэалекцыі пра Канстанцінава ўжо хутка. Заставайцеся з намі. Наперадзе нас чакае шмат цікавага. Да новых сустрэч!